Вітаю, сябры! Вы на канале Відзік, каля мікрафона Рудзі, і значыць час вяртаць у новым годзе да вас гульнявыя навіны. Заходнія журналісты выкацілі фінальныя агляды Kingdom Come Deliverance 2. Брытанскі Fallout Atomfall атрымаў новы геймплейны ролік, а экшн-прэс у свет гульні тронаў выйдзе і на ПК. Усё гэта і шмат іншага ў новым відэа. Перад пачаткам праверце падпіску на канал ці націснулі на лайк, ну і вядома, абавязкова даглядзіце ролік да канца, а я распавяду і пакажу вам штосьці цікавае. Некаторыя заходнія выданні прапанавалі фінальныя прэв'ю Kingdom Come Deliverance 2. Журналісты ганялі будучую РПГ на працягу больш чым за 10 гадзін і падзяліліся сваімі ўражаннямі. Kingdom Come Deliverance 2 стала больш маштабнай і смелай у параўнанні з першай часткай. У студыі Warhorse зрабілі гульнявы свет яшчэ больш дэталізаваным і прапрацаваным, што, па словах аглядальнікаў, адразу кідаецца ў вочы, калі пачынаеш праходжанне. Асабліва журналісты вылучылі дэталізацыю вёсак і лясоў, а таксама асвятленне, якое надае гульні асаблівы рэалізм. Цытата аглядальніка VGC. Візуальна гульня дзівіць прыгажосцю сельскай мясцовасці. Сістэма асвятлення дакладна перадае, напрыклад, выгляд еўрапейскага лесу на захадзе сонца, нічым пры гэтым не саступаючы лепшым прадстаўнікам жанру. Падчас падарожжаў паміж місіямі мы заўважылі, як прыемна проста глядзець на гарызонт. Кароткі погляд на першы буйны горад гульні таксама дэманструе высокі ўзровень дэталізацыі і аўтэнтычную атмасферу. Канец цытаты. Дзеянне гульні пачынаецца адразу пасля падзей першай часткі, калі Індыржых і Ян Птачак адпраўляюцца ў падарожжа па сярэдневяковай Еўропе, каб даставіць важнае паведамленне. На таварышаў нападаюць бандыты, але героям атрымліваецца збегчы з дапамогай мясцовай знахаркі. У працэсе Індыржых атрымлівае сур'ёзныя траўмы пры падзенні, з-за чаго губляе большасць навыкаў, якія набыў у першай частцы. Такое рашэнне дазваляе гульцам зноўку выбраць здольнасці для свайго персанажа, адзначылі аглядальнікі. Па іх словах, пачаць праходжанне Kingdom Come Deliverance 2 змогуць нават тыя, хто не гуляў у першую частку. Ва ўступе Індыржых, Ян і астатнія члены групы сядзяць ля вогнішча і абмяркоўваюць свае мінулыя прыгоды, што дае магчымасць даведацца папярэднюю гісторыю. Баявая сістэма ў гульні будзе знаёмая прыхільнікам першай часткі, паведамілі журналісты. Распрацоўшчыкі аптымізавалі яе, каб яна стала крыху прасцей у засваенні, але больш прыемнай і дынамічнай. Па словах журналістаў, з-за гэтага бітвы не страцілі сваю рэалістычнасць. Падчас паядынкаў узнікае адчуванне сапраўднага баявога кантакту з ворагам. Аглядальнікі высока ацанілі сістэму дыялогаў, праверкі ў якой залежаць ад мноства фактараў, напрыклад, адзенне персанажа і наяўнасці на ім слядоў крыві ад нядаўніх бітваў. Яна не здаецца аднастайнай або раздражняльнай, пастаянна прапаноўваючы арыгінальныя варыянты развіцця падзей. Цытата аглядальніка VGC. У параўнанні з першай часткай Kingdom Come Deliverance 2 адчуваецца як прэстыжны серыял, які атрымаў велізарны бюджэт на другі сезон. Кожны элемент гульні стаў больш акуратным, візуальна прывабным і больш прапрацаваным. Гэта гульня, якую каманда спрабавала стварыць у першай частцы. Канец цытаты. Журналісты папярэдзілі, што пачатак у гульні даволі павольны. Гульцам варта падрыхтавацца да таго, што гэта вялікая і ўдумлівая прыгода, якая не кіне іх у гушчу падзей з першай жа хвіліны. Таксама аглядальнікі заўважылі невялікія тэхнічныя праблемы, звязаныя з рухам персанажаў і іх паводзінамі падчас дыялогаў. Распрацоўшчыкі паабяцалі ліквідаваць гэтыя багі да рэліза. Kingdom Come Deliverance 2 выходзіць 4 лютага 2025 года на ПК і кансолях. У Беларусі недаступна. Іншыя рэгіёны 254 злотых і 1600 грыўняў. Студыя Rebellion выпусціла вялікі геймплейны трэйлер на 8 хвілін, чаканы мной Atomfall. У роліку прадэманстравалі мноства лакацый, як адкрытых, так і лінейных. Дзеянне экшэна выжывача разгорнецца ў альтэрнатыўнай Англіі 60-х, якая перажыла маштабную катастрофу на атамнай электрастанцыі. Галоўным героем выступіць вандроўнік з амнезіяй, які спрабуе даведацца пра сваё мінулае і як ён апынуўся на каранціннай тэрыторыі. Сярод іншага, распрацоўшчыкі далі зірнуць на дружалюбных персанажаў і агрэсіўных ворагаў. У Atomfall пагроза будзе зыходзіць не толькі ад звычайных людзей, але і ад зомбі-гуляў, як у Fallout, і вялікіх робатаў-вартавых Bard, якія абараняюць асабліва важныя месцы. Падчас даследавання мясцовасці можна наткнуцца на закінуты чыгуначны вузел, каменяломню, схаваны лагер разбойнікаў і іншыя лакацыі. У кожнай распрацоўшчыкі пакінулі жменю доказаў, якія дапамогуць аднавіць памяць пратаганіста і разблытаць клубок таямніц. Праца з зачэпкамі замяніла ў Atomfall
Titanfall традыцыйную сістэму квестаў. Гульцы павінны самі вырашаць, якія з доказаў выведуць да праўды і ісці па следзе. Адны доказы акажуцца звязаны паміж сабой, а іншыя наадварот будуць супярэчыць адзін аднаму. Геймерам прыйдзецца вырашаць, па якім следзе ісці, каб дакапацца да ісціны. Падчас прасоўвання па сюжэце атрымаецца сустрэць NPC, якія маюць свой пункт гледжання на падзеі мінулага і будучыню. Рана ці позна галоўны герой знойдзе шлях да дзяржаўных устаноў, куды звычайнаму грамадзяніну дарога закрыта. Там можна натрапіць на дзіўныя і жудасныя адкрыцці. Ліквідаваць ворагаў атрымаецца ў тым ліку па-ціхаму, а ў адкрытых бітвах пазбавіцца пагрозы дапаможа зброя блізкага бою і стрэльбы, накшталт рэвальвера, вінтоўкі і драбавіка. Як і ў іншых падобных гульнях, у Titanfall ёсць сістэма крафта, якая дазваляе ствараць прадметы накшталт аптэчак, кідальных ножоў і кактэйляў з гаручай сумесю, а таксама палепшыць рыштунак. Рэліз гульні адбудзецца 27 сакавіка 2025 года на ПК, PlayStation і Xbox, уключаючы падпіску Game Pass. У Беларусі, на жаль, недаступна. Іншыя рэгіёны 232 злотых і 925 грыўняў. Польская студыя Rebel Wolves прадставіла кароткі тызер свайго амбіцыйнага ролевага экшана The Blood of Dawn Walker. Ролік рыхтуе нас да паўнавартаснай дэбютнай прэзентацыі, якая стартуе з 13 на 14 студзеня на афіцыйным Twitch-канале распрацоўшчыкаў. На сёння аб гульні вядома толькі тое, што гэта экшн-РПГ ў сеттынгу альтэрнатыўнага еўрапейскага сярэдневякоўя, прыпраўленая цёмным фэнтэзі, дзе на галоўных ролях знаходзяцца сапраўдныя вампіры. The Blood of Dawn Walker створаецца на Unreal Engine 5 камандай з каля 100 чалавек пры фінансавай падтрымцы выдаўца Bandai Namco. Гульня заяўлена для ПК і кансоляў. Тэрміны рэліза пакуль невядомы. На прэзентацыі лінейкі GeForce RTX 50 кіраўнік NVIDIA Jensen Huang заявіў, што RTX 5070 з цаной ў $549 валодае прадукцыйнасцю на ўзроўні RTX 4090. Гэта прывяло да шырокіх абмеркаванняў у сетцы, у тым ліку аб фальшывых кадрах, якія генеруюцца пры дапамозе DLSS. У выданні The Verge завярнуліся да NVIDIA з запытам патлумачыць гэту заяву. У кампаніі паведамілі, што так і ёсць. Сцвярджэнне дакладна пры выкарыстанні DLSS 4 і шматкадравай генерацыі. У NVIDIA прадэманстравалі на сваім сайце, што ў Cyberpunk 2077 за кошт DLSS 4 можна павялічыць частоту кадраў да 243 у секунду у параўнанні са 142 FPS пры выкарыстанні DLSS 3,5 і з усяго 27 FPS без апскейлера. Тым самым у кампаніі паказалі эфектыўнасць абноўленай тэхналогіі, якую перавялі на больш прасунутую мадэль. Такім чынам, як і чакалася, уладальнікі RTX 5070 не ўбачаць прадукцыйнасці на ўзроўні RTX 4090 у чыстым выглядзе, адзначылі ў The Verge. Game of Thrones King's Road – гэта экшн-РПГ, якую паўнавартасна прадставілі яшчэ на The Game Awards 2024. Першапачатковая гульня была анансавана толькі для мабільных прылад, аднак пазней яе пацвердзілі і для ПК. King's Road дазволіць гульцам свабодна даследаваць Вестерос, сустрэць вядомых персанажаў, для якіх узялі знешнасць акцёраў серыяла «Гульня тронаў» ад HBO. Закрытая бета ўжо пачалася ў краінах Азіі, адкуль нядаўна адбылася вялікая уцечка геймплея ажно на 25 хвілін. Яго, зразумела, паказваць не буду праз этычныя нормы. А ў ЗША, Канадзе і краінах Еўропы бета пройдзе з 16 па 22 студзеня. Заяўку можна пакінуць на сайце. Рэліз Game of Thrones King's Road намечаны на 2025 год для iOS, Android і ПК праз уласны кліент гульні. Ну і вядома, я не мог не распачаць гэты год без якога-небудзь выжывача. Ужо 15 числа свет убачыць Aloft. Гульцу трэба будзе даследаваць бязмежны нябесны свет на ўласным лятучым востраве. Вецер стане вашым галоўным саюзнікам, ён дапаможа ў падарожжах, сілкаванні ветракоў, аўтаматызацыі працэсаў і вытворчасці. Ёсць элементы сімулятара фермы. На асабістым караблі востраве можна заняцца крафтам, сельскай гаспадаркай і развядзеннем хатніх жывёл, а прасунуты рэдактар дазволіць дзяліцца сваімі тварэннямі з супольнасцю. На першым месцы тут лагодная атмасфера, якая ўзнагароджвае за правільныя дзеянні, а не караблі
пакарае за памылкі. Тым не менш, у гэтым свеце хапае небяспек. Прырода пакутае ад грыбковага заражэння, якое нішчыць востраў за востравам. Барацьба з эпідэміяй стане адной з галоўных мэт гульні. З кожным знішчаным ачагом заражэння атрымліваем доступ да новых тэхналогій і рэсурсаў. Элофт, як сапраўдны выжывач, выйдзе ў раннім доступе 15 студзеня і будзе падтрымліваць кааператыў да 8 чалавек. І вось цікава, ці даходзіць хоць частка гэтых выжывачоў да рэліза. Ну, паміж тым, у Беларусі яна будзе даступна, як і дэмка гульні. На гэтым на сёння ўсё. Дзякуй за прагляд і праведзены, спадзяюся, добра час. Ад усяго сэрца дзякую спонсорам з Patreon канала Рудзі. Вы дапамагаеце ладзіць усё своечасова, развіваць беларускі геймінг, 2 гульнявых каналы і ўласны сайт, а за гэта атрымліваеце ранні доступ да відэа на канале Рудзі і да гульнявых навін на канале Відзік. Ну і вядома, запісвайце сваё імя ў гісторыю гэтых праектаў. Усім дзякуй і да новых сустрэч.